захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Миколай Иванович Яшин, удзельнік Вялікай айчыннай вайны, старшы лейтенант і герой Савецкага Саюза. Імя Миколая Яшина назаўсёды ўпісана ў гісторыю вызвалення Магілёва ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Менавіта байцы разведузвода старшага лейтенанта Яшина 27 чэрвеня 1944 года першымі фарсіравалі Днепр у раёне Лупалава і змагаліся за Дняпроўскі мост. Праціўнік так і не здолеў яго ўзрываць. Савецкія воіны правялі разведку боем, удакладняючы сістэму агню праціўніка. 28 чэрвеня 1944 года адважны разведчык Миколай Яшин загінуў у баі. У гэты ж дзень Магілёў быў поўнасцю вызвалены ад ворага. Пахавалі героя ў брацкай магіле на грузаўскіх могілках абласнога цэнтра. Мост праз Днепр, за які змагаўся ураджэнец Арлоўскай вобласці Миколай Иванович Яшин разам са сваімі байцамі, названы ў яго гонар. На адным з пілонаў моста Миколаю Яшину устаноўлена мемарыяльная дошка. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.